Вітаю вас, мої шановні сябры на каналі Вохра Сервіс. І сьогодні у нас у ремонті iPad mini. Ці, як кажуть, коли набувають для його запчастки, iPad mini перший. До мене звернувся мой постійний замовця Паша і висвітлив проблему. Його апарат перестав бачити кропку Wi-Fi, перестав підключатися до Wi-Fi. Гэтую праблему я вырашыў аднаўленнем iOS, усталяваў апошнюю для гэтага апарата версію 9 з копейкамі, і Wi-Fi пачаў у нас працаваць, аднавіў сваю працу. Але ж высветлілася вельмі небяспечная новая праблема. Яна заключаецца ў наступным. Подключаем Lightning кабель. І мы бачым, што устойлівага падключэння у нас няма. А гэта вельмі небяспечна падчас перадачы дадзеных. Напрыклад, падчас прашыўкі наш апарат мог ператварыцца ў цэглу. На гэтым апараце я ўжо пару разоў мяняў тачскрын, і вось у дадзены момант з гэтым тачам у мяне звязаны не вельмі прыемныя ўражанні. Справа ў тым, што я набываў гэты тачскрын у праверанага гандляра на радыёмаркеце Ждановічы. Я яго даволі добра паважаў, вельмі часта да яго заходзіў, набыў яго даволі многа дысплейных модуляў, набываў у яго БГ трафарэты, модулі ад 35 до 50 рублёў. Трафарэты у яго каштуюць недзе ў сярэднім па 20 беларускіх рублёў. Таму я думаў, што карыстаюся пэўнай павагай у дадзенага гандляра, але ж ён усё перакрыжаваў. Справа была у наступным. Я, значит, зараз просто хочу вам пожаліцца, бо ўсё ж нешта чорнае унутры з'явілася. Дык вось, прыйшоў я да яго падбіраць модуль для Xiaomi Redmi Note 4X. І пачаў прымяраць дысплейны модуль, правяраць яго на спраўнасць. Модуль аказаўся спраўным, але ж адзінае, што мне не спадабалася, што ён не жадае карэктна класціся ў рамку. У сярэдзіне ён выгінаецца. Чым гэта можа абярнуцца? Значыць, падчас наклейвання, калі прыціскаеш яго спецыяльнымі прышчепкамі, ён можа паспяхова раскалоцца, можа з'явіцца расколіна, і, карацей кажучы, ты проста наліпаеш на грошы. Дык вось, я патраціў пэўную колькасць хвілінаў на тое, каб разабрацца, чаму ён не жадае карэктна класціся ў рамку. Аказалася ўсё вельмі проста. Там ззаду была прыклеена ахоўная наклейка, плёнка, якую за хвосцік трэба было атадраць. Там жа гэта рабіць нельга, там нічога нельга падчас праверкі адзіраць. Таму вось гэты хвосцік і перашкаджаў модулю класціся ў рамку. Але ж пакуль я гэта высвятляў, прайшло даволі многа хвілінаў. Супадзенне, што гандляру прыспічыла ў туалет, і ён занерваваўся і раздражнёна пачаў на мяне ціснуць. Нешта вы занадта доўга правяраеце модуль. Нешта вы занадта пільна правяраеце модуль. Круціце яго і так і гэтак. Занадта доўга, зараз туалет зачыніцца. Спадар, выбачай, 20 хвілінаў я правяраю, я табе збіраюся грошы заплаціць, дай мне зрабіць нармальна сваю справу, разабрацца. Мне ж, кажу, клеіць гэты модуль. Канешне, я пакрыўдзіўся. Ён мог, калі ему прыспічыла ў туалет, сказаць неяк па-іншаму. Вось мне трэба зараз на 2-3 хвіліны
адбегчы. Калі ласка, давайте я зараз зачыню, значыць, свой пакой, вось прыйду, адчыню, і вы далей працягнеце рабіць сваю справу, вырашаць, ці набываеце вы яго ці не. Не, ён вось менавіта выставіў мне такое фе, што я занадта, бачыце, доўга правяраю модуль, яму гэта не спадабалася. Ну што ж, я заплаціў яму грошы, забраў модуль, але ж сыходзячы яму сказаў, што болей я ў вас тутака ніколі не з'яўлюся, вы не адзін, хто гандлюе дысплейнымі модулямі. І пайшоў. Такім чынам гэтага гандляра я занёс у чорны спіс. Як, на вашу думку, ці трэба такіх гандляроў заносіць у чорны спіс? Пажаліўся, напэўна, на мне стала лягчэй. Ну, а вы проста паслухалі, што і вось такія здараюцца выпадкі нават з самымі праверанымі гандлярамі. Зараз будзем брацца за працу. Нам трэба, на жаль, адклеіць тач, падняць матрицу, добрацца да платы. На першых айпадах шлейф з USB раздымам ён не зашчепліваецца пры дапамозе канектара, а ён запаиваецца. Таму нас чакае даволі руплівая цяжкая разборка і пайка.
Значит, шановные мои, нам придется запаять контактные пляцоўкі на плату. Яны вельмі малыя, таму мы працуем, канешне ж, под мікраскопам. Значит, по боках, вось тутака і тутака, у нас ёсць празрыстыя вакенцы. Зроблена гэта дзеля таго, каб па маркерах можна было файна спазіцыянаваць шлейф для запайкі. Да таго ж, самі пляцоўкі маюць скразныя ўтулкі для таго, каб запайка іх была болей якасная. Значыць, лішкі прыпоя падчас пайкі выціскаюцца праз скразную ўтулку на паверхню. Такім чынам дасягаецца якасць пайкі. Для выпайкі старога шлейфа мы будзем выкарыстоўваць спачатку сплаў разэ, які пасля выпайкі вычысцім аплёткай. Значит так, уключаем паяльную станцию Куика T12952, наносим флюс, включаем подсветку микроскопа, наджала сплав розе, и пропаиваем контактные пляцоўкі. Стары шлейф можна не шкадаваць. Падчас выпайкі таксама можна адчуць, як ён рэагуе на джала, на высокую тэмпературу. І спрабуем, выкарыстоўваючы зубачыстку, паступова выпаиваць шлейф. Нам галоўнае, каб пятакі у нас на плаце не падрываліся. Грэем. Так. Поехали далей.
Осторожно. Проглядаем наши пятачки. Ніводного пятака не оторвалося. И достаем сапсаваны шлейф. Значыць, у чым справа? Шмат гадоў у нас карысталіся гэтым раздымам і проста піночкі унутры яны заюзаліся, сцёрліся амаль што пад ноль. Адсюль у нас вельмі дрэнны канект. Вось і ўсё. У сметніцу. Я буду ставіць чорны, бо у продажы белага не было. Але ж гэта не страшна, бо ўсё роўна гэты раздым знаходзіцца ўнутры і амаль што не бачна, якога ён колеру, чорнага ці белага. Усё роўна. Так, навядзём парадак. Тут у нас некая клейкая маса. Выскаблем яе. Нейкі скотч выкарыстоўвалі на заводзе для замацавання шлейфа да платы. Зараз бярем наш нязменны изопропиловый спирт. Зачистим ось таким чином. І зараз використаємо оплеточку. Прибираем сплав розе. Новая порция флюса. Я не люблю шаргать оплеткой, як некоторые робят. Я люблю просто прикласти ее, притиснуть, увобрать лишки припоя и аккуратно оторвать. Ось таким чином. Так я позбягаю випадкового одрывання контактных пляцовок. Прикладаем, натискаем. Прикладаем, натискаем. И ось таким ось чином мы прибираем сплав розе.
Все. Яшчэ порцыя изопропилового спирта. Зачищаем. Яшчэ раз наносим флюс. Зараз нам гэтыя пляцовачкі трэба пралудзіць. На гэты раз наджала бярэм звычайнага прыпоя з утрыманнем свінца і праходзімся. Я ўжо размясціў новы шлейф у корпусе, засунуў яго у паз, заціснуў шрубікі, але ж пакуль што ахоўную плёнку не здзіраў, бо калі шлейф прыклеіцца, нам вельмі цяжка будзе спазіцыянаваць яго для запайкі. Зробім гэта пасля запайкі, акуратна і асцярожна. Прыклеім яго ўжо правільна па месцу. Такім чынам, уласна, запайваем. Запайваць будзем флюсам Мартин, больш якасным, а не чарнавым. Я вам скажу, што пазіцыянаванне шлейфа яшчэ тыя танцы з бубнам. Спрабуем. Спачатку наносім флюс.
А так само з гэтага боку. Готово. Надалей сумяшчаем кропкі праз празрыстыя вакенцы. Так, што у нас з другого боку? О, маркеры сышліся. Поехали. Так, каб пайка была больш роўнай, памяняем зараз флюс, выкарыстаем індыкатарны. Яшчэ раз пройдземся.
Да, пафарбаваны ён дрэнна, але ж гэта нічога страшна. Галоўна, каб цэлы быў. Ну і давайте, шановныя мае, у якасці кантролю зробім мульціметрам замеры падзення напругі на USB ланцугах. Значыць, канекцім лайтинг кабель. Сюды канекцім пераходник. Ставим мультиметр у режим вымярэння падзення напругі. Чырвоны куды-небудзь на зямлю, на корпус. Меряем піны. Зямля запаяна, контакт ёсць. Першая дата падзення 700 милливольтов, другая дата 686 милливольтов, плюс 5 вольт, падзение напруги 697 милливольтов. Что ж, показчики корректные. Зараз паспрабуем законнектить вось у таким вось выглядзе iPad да ноутбука. Давайте, шановныя мае, перад тым, як збіраць апарат, праверым якасць запайкі. Подключаем вось у такім стане iPad mini да ноутбука. Упэўнены, і мы бачым, што пайшла синхронізацыя, з'явіўся значок смартфона, націскаем на яго, вызначыўся серыйнік iOS 9.3.6, 100% зарад акумулятора і значок подзарадкі. Подзарадка у нас працуе. Таким чынам робім выснову, што запайка шлейфа зарадкі прайшла паспяхова.
Ремонт планшета iPad mini модель A1455 совершены. Усе функції апарата правераны, яны ў працоўным стане, і планшет падрыхтаваны для далейшага выкарыстання. Прыгадаю, што ён быў выпушчаны у 2013 годзе, але ж для такога старца, што вельмі незвычайна, уявіце сабе, ён падтрымлівае LTE стандарт перадачы дадзеных. Незвычайна, так ці не? Калі б я гэтаму відосу даў вобразную назву, то хутчэй за ўсё назваў бы простае складанае. Нібыта ўсё проста, замена шлейфа зарадкі, але ж, як вы ўсё самі бачылі, зусім не ўсё так проста, а месцамі і вельмі складана. Фактычна, разам з заменай шлейфа нам прыйшлося пераклеіць тое ж самае, што памяняць тачскрын. На гэтай спакойнай, светлай ноце я развітваюся з вами да наступнага рамонта. Жадаю вам усяго самага найлепшага. Сервіснікам жадаю паспяховых, хуткіх рамонтаў. До сустрэчы на канале Вохра Сервіс.